З нами в студії прямо зараз Павло Латушко, заступник голови перехідного об'єднаного кабінету Білорусі. Пане Павле, добрий вечір. Дякую, що завітали до студії Суспільного. Добрий вечір, дякую за запрошення. Ви прибули сьогодні разом із Світланою Тихановською у складі білоруської делегації. Давайте спочатку про цей візит, про що він, які головні меседжі і головна мета. Ну, ведаеце, галоўны месседж – гэта падтрымаць Украіну, салідарнасць з Украінай. Мы заўсёды гэтыя гады пасля пачатку поўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны выступаем на баку Украіны і украінцаў. Шмат беларускіх герояў, як сказаў сёння гаспадар-міністр Сібіга, загінула на вайне. Это больш за 90 беларускіх добраахвотнікаў, дзяўчат і хлопцаў. Гэта наша дапамога валанцёрамі. Гэта тыя мэты, якія мы ставім, каб прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці. Мы працуем над гэтым. Мы не проста просім міжнароднай структуры, мы працуем над зборам доказаў па выкраданню украінскіх дзяцей. І сёння аб гэтым размаўляў з міністрам замежных спраў Украіны падчас нашай сустрэчы са Світланай Тихановскай. Лукашенко, дарэчы, на мінулым тыдні зноў прадэманстраваў, што ў Віцебск прывезлі да чэмпіёна па футболу Беларусі украінскіх дзяцей з Донбаса. Гэта злачынства. Пазней мы знаходзім іх на лістах адаптацыі усынаўлення на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Дарэчы, міністр запрасіў нас да кааліцыі тых краін, якія змагаюцца за вяртанне украінскіх дзяцей. Наступны кірунак – гэта адказнасць за агрэсію. Тут мы таксама пра гэта казалі, што зараз, вось моя каманда, мы збіраем доказы здзяйснення гэтай агрэсіі. Як член парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, бо я абраны яшчэ ад Коордынацыйнай рады, членам дэлегацыі, абраны беларусамі, я ўнёс папраўку падчас стварэння спецыяльнага трыбунала, што Лукашенко, кіраўніцтва Беларусі, так званае, павінна несці адказнасць за акт агрэсіі. І тут гаспадар Сібіга быў адназначны. Ён сказаў, што Лукашенко павінен адказнасць панесці за агрэсію, і наша пазіцыя будзе цвёрдая, а мы будзем перадаваць доказы. Трэці накірунак, чым я прасіў ужо падтрымаць украінскі бок нас, гэта пачатак расследавання беларускай сітуацыі пракурорам міжнароднага крымінальнага суда. Гэта злачынствы дэпартацыі, прымус да дэпартацыі сотень тысяч беларусаў. Дарэчы, дзесяткі тысяч былі вымушаны пакінуць Беларусь пасля 2020 года. І гэта злачынства супраць чалавечнасці. Казалі пра санкцыі. Я асобна са гаспадаром міністрам, я сустракаўся з саветнікам упаўнаважаным па санкцыйнай палітыцы прэзідэнта Зеленскага, гаспадаром Власюком, пра тое, як трэба больш ціснуць на рэжым Лукашенка, як мы можам адвакатаваць у Брусэлі сумесна прапановы. Я перадаў шэраг прапаноў на 17 прадпрыемстваў вайскова-прамысловага комплекса, дамовіліся, што зробім 50 спісак, казалі пра тое, што трэба забараняць імпарт, які яшчэ можа пастаўляць Лукашенко ў Еўрапейскі Саюз, а нават нейкія экспартныя тавары. І гэта персанальныя санкцыі, напрыклад, супраць саюзнай дзяржавы. Саюзная дзяржава, калі гледачы не ведаюць, гэта такое ўтварэнне, якое калісьці прыдумаў Лукашенко, а зараз яно б'е па нашай незалежнасці. Прапаганда, саюзная дзяржава, рускія выкарыстоўваюць, каб проста упіхнуць Беларусь у свае абдымкі, каб Беларусь перастала быць незалежнай дзяржавай. Дарэчы, у рамках саюзнай дзяржавы і створана гэтая вайсковая групіроўка беларуска-расійская. Дзякуючы гэтай саюзнай дзяржавы і ваеннай дактрыне, якую за некалькі дзён да пачатка поўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны падпісалі Пуцін і Лукашенко, стала магчымым выкарыстаць і ўзброеныя сілы, інфраструктуру беларускую і тэрыторыю Беларусі для агрэсіі супраць Украіны. Казалі пра гэта, што трэба уводзіць супраць гэтага ўтварэння санкцыі. І от, до речі, якраз безпекова ситуація теж цікавить нас в контексті нашої розмови, адже візит цей відбувається на тлі якраз того поки що інформаційного загострення, але водночас і військового на території Білорусі, де відбуваються навчання. А водночас на Волині посилюють оборону кордону з Білоруссю, а громади готуються до можливих дій у разі наступу. Про це в ефірі Суспільного заявила очільниця Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен. За її словами, ситуація на кордоні наразі спокійна та контрольована, однак ризик можливого наступу російських військ з території Білорусі повністю не виключають. Тож для жителів уже визначені маршрути та місця можливої евакуації. Почуємо її. Повній евакуації підлягають території, які суміжні з Білорусі. Це в нас 4 такі громади є, якщо взяти тільки Ковельський район, який я очолюю. Ну, це приблизно кількість десь до 50 тисяч населення. У нас визначені місця, куди населення має проводити евакуацію. Ми вже неодноразово проводили навчання і попереджали населення, тому це все відомо. Павло Латушко, заступник голови перехідного об'єднаного кабінету Білорусі, нагадав в нашій студії. Пане Павле, те, що відбувається зараз в Білорусі, навчання, приготування до чогось, ви в нашому ефірі казали, що ставитись до цього треба серйозно, що Білорусь насправді
точніше Лукашенко, готується. Чи зараз така сама ситуація? До чого він готується і на що наважиться? Ситуація пагаршаецца, і тое, што адбыліся на мінулым тыдні трэніроўкі, праверка баявога прымянення ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі, гэта яшчэ адно сведчанне. Дарэчы, сёння міністр Сібіга і пытаўся нашы пункт гледжання, ацэнкі, якую інфармацыю мы маем. Я казаў у эфіры, магу паўтарыць, но паглядзіце, што адбываецца. За гэтыя 4 гады Лукашенко ў 5 разоў павялічыў бюджэт на абарону, ну, на вайсковую справу, да? Гэта 10% валовага ўнутранага прадукту. Да, бюджэт ён $1 600 мільёнаў США. Гэта не тая сума, напрыклад, якая выдае Украіна, але ўсё ж таки сам паказальны рост. Пазней створана южнае аператыўнае камандаванне ў Гомельскай вобласці. Гэта значыцца канкрэтныя дывізіі ўжо прызначаныя брыгады, якія будуць пад гэтым камандаваннем. Білоруські. Дивізії, білоруські бригади. Тобто Так. важливо уточнювати, бо ви казали саме про союзну державу, да, з Росією, а тут суто І Білорусь. ёсць адзінае камандаванне ў рамках саюзнай дзяржавы, калі два генеральных штаба фактычна маюць аб'яднанае камандаванне, сумеснае супрацьпаветраная абарона. І от створення Лукашенко- цього південного, про що це свідчить? Південного штабу. Гэта сведчанне пра, ну, скажем, з пункту гледжання ваеннай палітыкі, ваенных дзеянняў, гэта падрыхтоўка месца, дзе будуць давацца адпаведныя загады, распараджэнні, кіраваць войскамі. Да? Пазней, глядзіце, будуюцца дарогі на Палесе. Там, дзе не ходзяць людзі, не ездзяць людзі. Для каго яны будуюцца? На Палесе ў бок Украіны. Правераны ўсе бомбасховішчы ў Мінску, 5000. Медыцынскія інструкцыі зменены на час ваеннага палажэння. Такога ніколі не было. Нават там ёсць чырвоны, зялёны і жоўты колеры. Як прымаць параненых. Кроў больш назапашваецца. Паглядзіце, закуплена топлівазапраўшчыкаў яшчэ больш. Дарэчы, на мінулым тыдні ўрад, Савет міністраў Лукашэнкі прыняў рашэнне аб фарміраванні вайсковых калонаў. То есть усе арганізацыі, незалежна ад таго, дзяржаўныя ці прыватныя, зараз будуць абавязаны ў час ваеннага становішча перадаваць транспарт для тых арганізацый, які будуць фармаваць ваенныя калоны. Такога не было ў гісторыі. Яны ўжо зараз фактычна ацэньваюць рэзерв і гатовы будуць гэта рэалізаваць у дзені. Закупка новых абразцоў узбраенняў. Паглядзіце, 2024 год, там 10 каля 4600 новых абразцоў узбраенняў. Мабілізацыйны рэзерв, які правяраецца пастаянна. Гэта 209 тысяч чалавек. Гэта запас, гэта салдаты і гэта афіцеры. Тэрытарыяльная абарона створана, і яна дзесьці ацэньваецца 150 тысяч чалавек. Армію ён плануе павялічыць. Да, яна сёння не такое дзееспасобная, як украінская, ну, параўнанні нават не можам казаць, але хоча павялічыць до 85 тысяч кантрактніку. Але на це потрібен час. Навчання вже йдуть і певні дії вже відбуваються зараз. Тобто про які терміни тоді ми говоримо? Ну, ведаеце, тэрміны, я думаю, што напружанне ўзрастае, і тут давайте реально паглядзім, ці ў стане Лукашенко накіраваць беларускую армію самастойна ва Украіну, ці, напрыклад, у нейкую краіну Заходняй Европы. Мой адказ не. Я не думаю, што ён у стане гэта зрабіць, бо ён будзе баяцца адказу. І Украіна дала вельмі моцны адказ. Лукашенко, толькі паспрабуй. Першае, што ты будзеш на мэце ўкраінскіх узброеных сілаў. Гэта сказаў Мадзяр, да, камандуючы беспілотным войскам. Тое самае сказаў прэзідэнт Зеленскі. Я зараз поточню. Адказ білоруською, українською – це відповідь. Да. Просто будемо уточнювати, відповідь, да. бо наші мови схожі, але все ж таки є певні відмінності. Да, відповідь. Вось, тут ён папярэджаны, ён не пойдзе, ён будзе баяцца, што смерці беларускіх салдат могуць прывесці, што зашатаецца яго трон, на якім ён сядзіць узурпатар. А вось калі рускія правядуць мабілізацыю, вось калі яны накіруюць значную групоўку на тэрыторыі Беларусі, ну тут зразумела, на жаль, мы з вами ведаем гэты досвед. І яшчэ, вельмі важна разумець, што зменена ваенная дактрына і заканадаўства, якое першае дае права ўзброеным сілам Беларусі удзельнічаць у вайне на тэрыторыі іншай краіны ў рамках саюзных дамоўленасцяў, ясна з кім. Другое, Беларусь страціла нейтральны статус, Беларусь страціла статус без'ядзернай дзяржавы. І гэта таксама сведчанне, зноў жа такі, у заканадаўстве введзена такой тэрмін папераджальныя удары. А што такое папераджальны удар? Гэта калі на тэрыторыі суседняй дзяржавы адбываецца, напрыклад, знаходіцца вялікая групоўка войскаў. Гэта права тады у Лукашэнкі даць загад атакаваць гэту групоўку. Другое, калі на тэрыторыі суседняй дзяржавы аб'яўлена мабілізацыя, таксама права атакаваць. І трэцяе, вось гэта трэцяе цікавае, у іншых сітуацыях пагрозы нацыянальнай бяспецы Беларусі. Значыцца, проста можа даць такі загад, заатакаваць. Зноў жа такі, вяртаюся, будзем
спакойны, глядзець на гэта будзем так трэзва. Ён сам не пойдзе, але рускія яго будуць піхаць. Для чого, што зараз робіцца? Мне здаецца, што зараз яны спрабуюць прымусіць Еўрапейскі Саюз, каб той у сваю чаргу вынудзіў Украіну сесці за стол перамоваў. Мінск-3. Вось памятаеце, Лукашенко сказаў: я запрашаю спадара Зеленскага прыехаць і сам гатовы прыехаць. Сёння Сібіга, дарэчы, адказаў вельмі ёмка на гэтую прапанову. Мы От наша відповідь, от з ким ми розмовляємо. З ким ми розмовляємо. Але з ким розмовляє Лукашенко? Давайте про це ще поговоримо. Адже французький президент Еммануель Макрон застеріг Лукашенка від втягування Білорусі у війну Росії проти України. Напередодні вони мали телефонну розмову, повідомили Суспільному джерела у Єлисейському палаці. Макрон також закликав самопроголошеного президента Білорусі покращити відносини з Європою, додав співрозмовник Суспільного. Раніше на сайті Лукашенка повідомили, що той говорив із французьким лідером про регіональні проблеми. Також відносини Білорусі з ЄС і Парижем, зокрема. А білоруська опозиція подякувала президенту Франції за цей дзвінок. Отже, про цей дзвінок. Непересічна подія, як на мене, оскільки за 4 роки повномасштабної війни це перший такий дзвінок. І це саме про безпекову ситуацію чи про покращення відносин з ЄС? Про що? Не, не про паляпшэнне, не пакрашэнне відносінаў, гэта напэўна. Па-першае, Елисейскі палац нас папярэдзіў, што адбудзецца такі тэлефонны званок. І гэта важна. Другое, Елисейскі палац не апублікаваў пост афіцыйны, што была размова з Лукашэнкам. Чаму? Таму што яны не хочуць называць яго прэзідэнтам. Яны адмовіліся. І крыніца паінфармавала з колаў блізкіх, набліжаных да прэзідэнта Макрона. Гэта было агенцтву «Франс Прэс» перададзена гэта інфармацыя. Чацвёртае. Прапаганда Лукашэнкі хоча выкарыстаць гэта. Глядзіце, які важны, нам прама заяўляюць, які намеснік міністра замежных спраў Ігор Секрэта, мой былы падначалены, пракаментаваў. Настолькі важны Лукашенко для ўсяго свету, для бяспекі, што з ім нават прэзідэнт Макрон хоча размаўляць. І хоча, значыцца, каб наладзіліся адносіны з Еўрапейскім Саюзам. Не так. Размова шла аб тым, што Лукашенко быў папярэджаны. Калі ён зноў уцягнецца ў вайну праз прадстаўленне тэрыторыі Беларусі, альбо найгорш накіруе сваю армію на адносіны да Украіны, или альбо Еўрапейскі Саюз, наступствы будуць вельмі жорсткімі. Другой тезіс яму было сказано: меняй унутраную рэпрэсіўную палітыку, калі ты ўвогуле хочаш марыць пра адносіны з Еўрапейскім Саюзам. Так што мы паінфармаваны, і дзякуй за гэта французам. Я так і разлічваў, што хутчэй за ўсё альбо Парыж, альбо Берлін пасля размовы Зеленскага з прэзідэнтамі гэтых краін, там яшчэ прэм'ер Стармер быў, да, што хутчэй за ўсё хтосьці дасць гэты сігнал Лукашенко. Ну, ён яго атрымаў. Що може стати або що буде для Лукашенка спусковим гачком для того, щоб прямо вступити в війну проти України? Ну, гэта будзе загад з Крамля. Гэта той чалавек, які сёння знаходзіцца на мінімальным узроўні сваёй суб'ектнасці за 32 гады панавання ў Беларусі. Бо ён у 2020 годзе замест таго, каб падзяліцца ўладай з народам, нават калі б хацеў узурпатарам застацца, да, ну, мог бы парламенцкія выбары, напрыклад, аб'явіць і даць апазіцыі, вось Канстытуцыйнай радзе магчымасць увайсці ў парламент. Не, ён не захацеў, ён на каленях прыпоўз да Пуціна. І Пуцін сказаў: окей, я тебе допомогу, Саша, але буде війна. 4 роки він не вступав у війну прямо. Ён прадставіў тэрыторыю. Гэта злачынства агрэсіі, інфраструктура. А сколькі ўзбраенняў? Я сёння размаўляў з вашымі санкцыёншчыкамі. Гэта сотні беларускіх прадпрыемстваў, а пад санкцыямі там 20 знаходзіцца. Да? Вось у чым праблема. Так што ён дапамагае ў вайне, і яго суб'ектнасць у гэтым сэнсе ў знешняй палітыцы мінімальна. У вайсковай палітыцы, я расказаў, адзіная групоўка вайсковая, аб'яднанае камандаванне, аб'яднаная сістэма ПВО, каманды ідуць з Масквы. І рускія маюць права ў любы момант увесці армію на тэрыторыю Беларусі. Просто ў любы момант. Ён падпісаў такую дамову аб гарантыях бяспекі. Унутраная палітыка, ён яшчэ кантралюе, але адносна кантралюе, бо фінансавыя інструменты знаходзяцца ў рускіх. І нават рускія могуць уплываць уже і на ўнутраную палітыку. Дарэчы, ён даў грамадзянам Расіі права удзельнічаць у выбарах і абіраць мясцовых кіраўнікоў улады. То есть ён уже фактычна ідзе такая русізацыя, да, рускі мір уже заходзіць нават, ну, у адносна ў Беларусі няма палітыкі, але ў такую адміністратыўна-палітычную сферу. Пане Павле, є і залишились ще питання. На жаль, часу не лишилось майже. Я дякую вам. Дякую, що ви завітали сьогодні до студії Суспільного. Будемо продовжувати наші розмови вже в онлайн-режимі, пізніше, в інші дні. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, Павло Латушко, заступник голови Перехідного об'єднаного кабінету Білорусі, був гостем Суспільного в цій частині нашого ефіру.